8 верасня дзень, калі наш горад узгадваюць у многіх краінах Еўропы. Звязана гэта з бітвай пад Воршай, якая адбылася ў 1514 годзе і з'яўляецца прыкладам неймавернага гераізму на вайне. Сёлета 511-ю гадавіну бітвы адзначылі як мінімум ва Ўкраіне, Літве і Польшчы. У Беластоку і Шчэціне свае мерапрыемствы арганізавала мясцовыя беларусы у выглядзе вулічных акцыяў з выступамі на тэму гісторыі. Ва Ўкраіне праводзіўся шэраг сустрэчаў. Адна з іх прайшла ў Кіева-Пячорскай лаўры, дзе пахаваны гетман, чыя геніяльнасць прынесла перамогу, Канстантин Астроскі. Галоўнымі ўдзельнікамі мерапрыемства сталі беларускія ваяры з палка Каліноўскага, але прысутнічалі і госці з іншых краінаў. Сваё віншаванне з нагоды знакамітай бітвы запісала кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціханаўская. Найбольш відовішчныя мерапрыемствы адбыліся ў Вільні. Тут ужо стала традыцыяй сімвалічна аднаўляць праход пераможцаў па старых вуліцах горада. Вайсковы аркестр і рота ганаровай варты са сцягамі праходзяць ад вострай брамы да кафедральнай плошчы. Такім чынам паўтараецца шлях, якім прайшоў Канстантин Астроскі з войскам, вяртаючыся з бітвы з трафеямі і палоннымі маскоўцамі. Беларусы Літвы таксама правялі свае мерапрыемствы. За дзень да даты, у нядзелю 7 верасня адбылася экскурсія на беларускай мове, якая расказала пра месцы Вільні, звязаныя з бітвай і яе героямі. А 8 верасня беларуская грамада запаліла свечкі каля беларускай амбасады на вуліцы Міндоўга.